Сябры прывітання, з вами я, ксёндз Вячеслав Барок. И хочу с вами поделиться той информацией. Вы пытаетесь у меня, я вам отказываю. Так, сёння, 1 снежня, о 10 гадзіне раніцы, я, згодна з позвай з крымінальнага вышуку, наведаў расонскі раус, дзе адносна мяне вёўся адміністратыўны працэс. Як аказалася, гэты працэс вёўся па артыкуле 17.10 адміністратыўнага кодекса. Прабачце за маю недакладнасць, але 17.10 гэта адназначна. І вось, старэйшы опер упаўнаважаны крымінальнага вышуку Гаўрылаў, кіруючыся, як ён сам сказаў, сваёй асабістым меркаваннем, і 25 лістапада, заўважыўшы ў маіх сацыяльных сетках размешчаны пост у жніўні месяцы, заўважыў, як ён кажа, што я размесціў свастыку, нацысцкі сімвал. Канешне, я паясніў, што я ніякага нацысцкага сімвалу, свастыкі, значыць, у сваіх сацыяльных сетках не размяшчаў. Я яшчэ раз дэкларырую сваю пазіцыю адносна таго, што я супраць фашызму, супраць камунізму. Я супраць кожнага таталітарнага рэжыму, таму што, як навучае Касцёл, а можам знайсці пацвярджэнне гэтаму у навуцы папы рымскага Пія XI з энцыклікі 1937 году, дзе гаворыцца зразумела, чётка, ясна, што камуністычны рэжым, як рэжым таталітарны, можа змяніцца толькі у тэрарызм. Кожны таталітарны рэжым вядзе акурат да гэтага. Небяспека ёсць таксама ў тым, што наш аўтарытарны рэжым пакрыху перарастае ў такі рэжым таталітарны. Дай Божа, каб я памыляўся. Але размяшчаючы свой пост у жніўні месяцы, калі я размесціў мастацкі твор славутага мастака Цэслера «Стоп лукашызм», я не размяшчаў нямецкай фашыстоўскай свастыкі. Я размесціў гэты плакат, паказваючы свой пратэст супраць насілля, якое адбылося вельмі ярка выражана ў нашым грамадстве ў Беларусі ў жніўні месяцы. Тады былі дзесяткі і сотні людзей, скатаваных, пабітых, а некаторых нават забілі. Некаторыя зніклі, прапалі без звестак, і сёння яшчэ невядома, дзе яны знаходзяцца, ці ўвогуле яны жывыя. І, будучы святаром, я не мог выказаць сваю пазіцыю. Я не мог сказаць: затрымайцеся, супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных спраў, не рабіце беззаконне, не збівайце невінаватых людзей. Для мяне, як хрысціяніна, католіка, гэта важна. Я заўважаю і ўспрымаю гэты працэс адміністратыўны як працэс палітызаваны. Дзіўныя рэчы ёсць, што адміністратыўны працэс вядзе начальнік крымінальнага вышуку. Больше за тое, на гэтым працэсе хацеў таксама прысутнічаць яшчэ адзін супрацоўнік Міністэрства ўнутраных спраў, но і пасля кароткай дыскусіі ён усё ж такі пакінуў гэты працэс, хаця настойваў, каб быць прысутным. Я не ведаю чаму. Спрабавалі, зноў ж такі, аказаць на мяне такім чынам ціск, бо гэты працэс палітызаваны. Я не фашыст, я не размяшчаў сімвалаў. Калі хтосьці ёсць фашыст, альбо калі за кімсьці прасочваюцца дзеянні фашыстоўскага кшталту, то яўна не за мной. І ці не ёсць гэта спроба той, хто сам мае злачынства такога кшталту, абвінаваціць іншага у данай сітуацыі мяне. Так вось, шаноўныя сябры, працэс адміністратыўны, які доўжыўся з 10 раніцы да 13:15, аб чым сведчыць адметка ў позве, заўважаеце, колькі часу, закончыўся тым, што напрыканцы я атрымаў позву ў суд. І, магчыма, яшчэ о 4 гадзіне сёння адбудзецца ў расонных суд, згодна і суд вынесе сваю пастанову.
Пытанне рытарычнае. Ці вы, сябры, давяраеце судебнай уладзе ў Рэспубліцы Беларусь? На жаль, мы з'яўляемся сведкамі таго, што не заўсёды можам з упэўненасцю адказаць на гэтае пытанне. Чым будуць кіравацца на судебным працэсе сёння ў Расонах, пакажа час. Ва ўсялякім выпадку, сябры, дзякуй вам усім за падтрымку, дзякуй за малітву, дзякуй усім тым, хто падтрымоўвае мяне маральна, а таксама і тым, хто матэрыяльна. Сябры, дзякуючы вашай падтрымцы на сённяшні момант я маю грошы на адваката, таксама і паслугамі адваката я, між іншым, карыстаюся. Мне вельмі шкада, што, будучы на гэтым працэсе адміністратыўным у Расонах, не былі задаволены мае правы грамадзяніна, которые гарантаваны мне Канстытуцыяй. І, на жаль, пратакол не быў аформлены на маёй матчынай беларускай мове. На жаль, мне адмовілі таксама у перакладчыку. Чаму я не маю права карыстацца мовай роднай беларускай, сваёй матчынай мовай? Магчыма, гэта апошняе права, якое я хацеў зарэалізаваць для сябе, вось, жывучы ў гэтым свеце. Але мне было адмоўлена. Ну, як ёсць. Я веру ў тое, што Бог не абмяжуе ў маіх правах. Ён будзе мне абаронцай. Так як я прапаведую ягонае вучэнне, Евангелля, прапаведую сацыяльнае вучэнне Касцёла. Ну і што ж, Бог дапускае, што трэба крыху пацярпець за гэта і людской несправядлівасці. Але ўсё гэта яшчэ больш мяне ўпэўнівае ў тым, што той, хто прапаведуе Слова Божае, ён знаходзіцца на правільным шляху. Гэта вельмі важна. Сябры, вялікі дзякуй за ўвагу. Адным словам, калі будзе суд сёння а 4, так як позва кажа, магчыма, што яго яшчэ не будзе, магчыма, што пачуюць хадатайствы адваката, які просяць даць час для азнаямлення з матэрыяламі вось гэтага працэсу і гэтак далей. Магчыма, што перанесецца суд, а магчыма, што і не. На ўсё воля Божая. Мы не можам засумнявацца ў перамозе добра над злом і ў тым, што правасуддзе Божае калісьці будзе мець вяршэнства над беззаконнем чалавека. Сябры, няхай так будзе. З Богом, да новых спатканняў. Подписывайтесь на канал, ставьте падабайку, дзяліцесь відэа, каментары пакідайце. Жыве Беларусь!